Отец, дай мне. Ну. О, замотай вось гэтага мне на вось тут. Ну да, ну замотай мне. Я стаміўся. А, сёння я буду шукаць метал з дапамогаю вось гэткай прылады. Жорсткі магніт. Ой, я думаў, ён не ўпадзе. Я ўжо вось, бачыце, навязаўся. Зараз пойду туды, але на пачатку возьму які-небудзь мех, каб туды складаць свае знаходкі. Напішыце пакуль у каментарах, ці шмат я знойду, ці не шмат. Ой, а шо вы такія крывыя? І яшчэ крывей сталі. Ну-ка, хоп, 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 хоп. Давайте я вас буду намагацца роўнымі зрабіць. Ну што, я пачынаю метал шукаць. Дзеля пачатку я звольню вось гэты шукаючы магніт. Пакет покладу тут, а сам почну шукать металл. Шукаю по квадрату. Квадрат 4, квадрат 9. Нічого тут таке няма. Тому йдемо на наступний квадрат. І тут так само, а нічого. Починаю знов шукати. Итак, что ж я знайшов? Оп! А нічого, навіть менше, ніж було. Тому йдемо надалі. Тут побач місце відпочивання, альтанка. Тому тут ходили люди і могли нечто згубити. Зараз погляджу, ці знойду щось, ці не знойду, напишіть у коментарях. Я вырашыў далей месцы, дзе мала было дзейнасці чалавека, менш глядзець. Ну, я на камеру іх не буду просто фільмаваць. Я іх так пройду, без камеры.
А вам покажу, як я буду там, де верагодней за ўсё ёсць метал. Вось. А там яшчэ ёсць нешта цвікі розныя. Гэта я знайшоў вунь тым вогнішчы. Ой, вунь тым вогнішчы. Засталіся такія месцы, дзе будзе шмат, як на маю думку, знаходак таго, што я знойду. А вось гэта я складу зараз сюды. Цяпер пашукаю з вамі. Оп, ось так гэта працуе. Туды, сюды. І мне здаецца, пад гэтым няма сэнсу шукаць. Але можна кідануць. Покладу і кидану. Ось так. О, і треба нормально. І ось. Будем лічыць, будем меркаваць, што ўжо паглядзеў. Гэта прихварэў, покуль шукаў нават. Таму проста пройдусь. Ось ён тамака ідзе за нами. Будзе такі простенькі сок. Калі вы ведаеце, што значыць слова сок, напішыце ў каментарах. У гэтым сэнсе, у сэнсе шукання. Калі вы ведаеце. Алкаголікі знікаюць, а сусед не знік. Значыць, ён не алкаголік. Ось тут кідану. І зараз будзе нормальны такі сок. Оп! І пайшоў. Тут будаваліся, ось печ збудавалася. Рабілі печ. Ёсць караценькія відэа на маім першым канале. Глеб Рачко. Або мой кропка кіраўнік. Тут просто мой кіраўнік. Як одно слово. А там як два. Ось тут, я думаю, можна щось будзе знайсці. Калі яно тут ёсць. Але ж гэта печ. Чаго там з металу? Можа і не знойдзем нічога. А вон там шмат чаго. Кідай. Ці можна меркаваць, што я гэта знайшоў? Напэўна, можна. Але я гэта пакіну тут. Там шмат чаго. Гэта трэба спачатку, мабыць, вялікае прыбраць, а потым уже ось так кідаць. О, штосьці. Што гэта? Хоп. Это может... Так, это вось прибираем. Жорсткаем. Оп. Все. Это можно покласти, мне здаецца. Я буду усялякія непатрэбства. Ну, вось бачыце, тут я бачу метал. Я можу яго вось так вось. Хоп. Але гэта ж патрэбства. Оп, і гэта патрэбства. Таму гэта мы тут пакідаем. А усялякае непатрэбства можна нават нейкае непатрэбства здаць і атрымаць грошы. Але гэтым буду займацца не я, а мой татка. Я просто шукаю. Бачу, ось тут яшчэ можна штосьці. Оп. Бачыце? Хоп. Ага, ось гэта непатрэбства. Можна сюды вялікае непатрэбства паскладаць. А потым ужо ў мех пакласці. А можа ёсць у самой печы нешта. Я дзяўбаць не буду, каб не зламаць нічога. Просто ось так ось. Нічога няма. Што там? Ну. Бачылі? Не бачылі, бо я абы як з ним здымала. Так. Яшчэ адзін кавалак гэтага ляза. Так,
Що тут є такого? Я не бачу нічого. Можна просто кидануть, пошукати. Як? Може щось знайду. Нічого нема такого, є тільки кульки. Цвяков. Я тут! Будувалися мої брати. Ну і я криху. Ось таку ось хатинку збудували яни. Хатинку для скотинку. Ось такі у мене жарти. Уже бачите, ось познаходив цвіков. Ось я бачу в очима. Ах, це не цвік. Окей. Уже цвіков познаходив. Тут їх буде шмат, мені здається. Зараз буду шукати. Буду намагатися хутенько, бо я не ведаю, як потім це так змонтувати, щоб вам було цікаво. Там-то я просто прискорив або похудшив, як вам більше подобається. І все. А тут треба, мабуть, нечто казати, ось як я зараз це роблю. Оп, бачите, драбина. Можемо залізти на от туди потім. У яким-нибудь іншим відео. У мене, поки я шукав, ходив там по полях. Як некий... Ага. Ходив по полях, шукав. І у мене ідея прийшла у голову. Зробити відео, як я роблю мапу усього этого. І там то, що ось буде ідея у проєкті, то, що які ідеї є, може там щось, чи це ні. Це ні, бачите? Я би мог руками це перевіряти, але це небезпечно і вельми шмат часу забирає. А так, туди-сюди, туди-сюди, то, що лежить, примагнічується. Що це? Я не побачив на вот это. Некие забавки дитячі. Хоп. Як вам подобається? Хоп, бачите, хутенько обійшов, тут невеликая я беру територію, невелику площу. І хутенько ось, можна ось, бачу, лежить цвік. Оп, взяв його. Більше цвіков буде ось під гэтими поддонами. Ті, як вони називаються по-білоруську, напишіть у коментарях. Там буде значно більше маленьких. Ну, ось бачите, як яны, мої брати, робили це. Яны самі довбали. Або довбали, але ж яны не довбні. Зараз виклам і пойду на наступну локацію. І-і-а-у-у-і-і-а-у. Як вам мої співи? Не авторські, але з авторитетом. Так, що я хотів? Ось дорога, зараз я її буду ось так прогляджати. Тут їдуть не тягники. Тут їдуть самоходи. І ось, і вони могли щось згубити. А я, коли щось знайду, це ж цікаво. Мені. Там ще шмат місця. Ось тут найбагатше на метал місця вже йдуть. А ні, бачите, кровнійка є. Криху пошкодився. Буває. Бачите, яка небезпечна у мене праця. А ви, мабуть, і подобайку не поставили, і коментар не написали, і не поділилися з усіма жихарами вашої квартири, і вашого будинку, і вашої планети. Напишіть у коментарях 140 слов і 50 пропонував. Коли ласка. Вам тяжко, а мені приємно. Кудись я не туди зайшов. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Кам'яні. А отець каже, шукай кам'яні.
Ось яны камяні ляжаць. Як ён пра іх забыўся. На іх уже зусім забыўся. Забыўся і забіўся, кажуць некаторыя людзі. А на дзякуй расці падскакуй, некаторыя бабусі кажуць. А на мне пытанне. Кажуць, твой нос у гаўне. Вось так, некаторыя айцы кажуць. Вось ужо куды я зайшоў. Опа, нешта зрабіла дзіньк, мабыць, нешта знайшоў. А што яны там робяць? Нейкую лаву. Так. Хоп. Штосьці знайшоў. Яшчэ штосьці знайшоў. Яшчэ штосьці знайшоў. Яшчэ штосьці знайшоў. Я па гуку вызначаю. Хоп. Дзынь, дзынь. Дзынь, дзынь, дзынь. Гэта я рабіў. Далей. Алей, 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 алей. Была гэткая рэклама, а потым яны здуліся, яны потым здаліся, яны потым здраду зрабілі. І рэкламу я потым гэткую бачыў ужо не па-беларуску. Вось такая гісторыя ў мяне. А потым іх наогул не бачыў. Ну, або робяць не па-беларуску, беларусы не разумеюць. Вось і ўсё. Яечка. До рэчы, подписывайтеся на телеграм-канал майго кіраўніка. Там усялякае будзе. Напрыклад, я збіраюся рабіць стрымы. Этэры розныя. І буду паведамляць пра гэта ў тэлеграм-канале. Каб не рабіць этэр на 0 чалавекаў, а прыносіць на 0,1 чалавек. Каў. Чынь. Штосьці тут денькае, але не прыбіраецца. Вось тут і тут шмат чаго, мне здаецца, валяецца. Вось тут будзе, мабыць, шмат. Бо гэта з даху. Старога даху. Наступны прыпынак. Нацыянальная псіхіятрычная... Што там было? Паліклініка. Ад слова поліс, мабыць. Зноў гэтыя грэкі. Пішыце ў каментарах. Ці зноў гэтыя грэкі, ці ізноўку. Будем шукаць, і тут шукаць, і там шукаць, а потым знаходзіць. А калі не знойдзеш, тады шукай. Калі будзеш шукаць, то будзеш шукаць. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. О, я знайшоў! Whiskers.
Так, тут хотенько погляджу, що тут може бути. Нечто знайшов, нечто киданув. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Я туди не буду йти. Вже телефон розряджається, тому напевно усьо. Я ще вон там пошукаю хутенько. І усьо зовсім. Ось я на що. Апошня локація. Вже телефон розряджається, я його, бачите, на сілкуванні поставив. Речі різні, розкидані, які будуть використовуватися. Тому, я думаю, там зовсім криху. Зовсім криху пройтись. У самой теплиці. Ось уже кольки поназнаходил тут таке. Я бачу, я ще щось. Ах, воно отчепилося. Отчепилось. Треба збирати уже. Ось куди слоїк є, можна туди скласти. Зараз складу. Так, склав. Ось слоїк. Або бальон. Або шклянка. Так, тепер можна протягнути. Уже шмат чого назбирав. Бо тут іде жорстке будування. Так, сюди, туди, сюди. Туди. Ну, тут має бути чистенько, плюс-мінус. Не йде так. А тому уже можна йти у теплиці. Тут можна поглядеть. А ось тут можна поглядеть щось. Пошукати. Але я не бачу сенсу, бо тут нема такого метальового нічого. Тому все, гэта было шуканне з маім кіраўніком. Подписывайтесь на канал і ставьте подобайки, калі вам падабаецца. Ось гэтак. І подписывайтесь на мой телеграм, патреон, на ўсё. Калі ласка.